А можа склаліся, а можа не склаліся, а можа складаемся, а можа ўжо раскладаемся. Вы мне скажите, у якой мы стадыі? Склаліся. Давно? Мы існуем. Якія рускія, якія там яшчэ там хто? Мы беларусы. У часы махрова-брэжнеўскага застою гартавалася вось гэтае усведамленне беларускасці гэтай спадчыны. Аўстрыйцы, якія давялі ўсяму свету, здолелі давесці ўсяму свету, што Моцарт гэта аўстрыец, а Гітлер немец. Мы нацыя рэстаўратараў. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а сённяшнюю нашу праграму мы пішем з Вільні і вам перадаем. І сустракаемся мы сёння з выдатным гісторыкам, культурным антраполагам, пісьменнікам, доктарам гуманітарных навук, дацэнтам Степаном Стрейком. Прывітанне, гаспадар Степан. Добрый день, Зміцер. Ну, паколькі... Так, я яшчэ адно не сказаў. Вось бачыце, тут ляжыць кніжачка такая, яна не проста тут так ляжыць. Альманах. Гэта не кніга аўтарства гаспадара Степана. Сваіх кніг ён не прынёс. Такі сарамлівы чалавек вырашыў, што павінны і так ведаць, тым больш, што ўсё ж такі пераможца прэміі Гідройца, другое месца заняў. А гэты альманах «Утопіі нашай спадчыны» выдае ЕГУ. Ctrl-C. Под моей редакцией. Да, под редакцией гаспадара Степана. Гаспадар Степан, мне вельмі падабаецца ось, нават не тое, што пісьменнік, не тое, што дацэнт, хаця гучыць вельмі прыгожа, а вот это вот культурны антраполаг. Вы нам, як культурны антраполаг, адразу сходу скажыце, мяне часам хочуць пабіць за гэтае пытанне, але справа ў тым, што калі любога другога прадстаўніка іншай там нацыі, грамадства спытаешся, там умоўна, паляка, ці палякі як нацыя склаліся, на цябе паглядзяць вот такімі вачыма, і ўсе астатнія, а беларуса спытайся і пачынаюць разважаць, а можа склаліся, а можа не склаліся, а можа складаемся, а можа ўжо раскладаемся. Вы мне скажыце, у якой мы стадыі? Склаліся. Давно? Мы існуем. Это докладный факт. Чорт, што будзе рабіць Акудовіч пасля гэтага, далей могуць быць дыскусіі адносна таго, як даўно. Канешне, Беларусь, нацыя, якая крыху па еўрапейскіх мерках спазнілася. Я б сказаў, што канчатковыя прыкметы станаўлення нацыі у нас фарміраваліся пасля Другой сусветнай вайны, калі у нас з'явіліся ўсе інстытуты культурнай спадчыны нацыянальнай. І вось нацыянальны погляд на нашае асяроддзе, гарадское, гістарычнае, вось гэта ўсе замкі, палацы, яны былі ўрэшце рэшт усвядомленыя значнай колькасцю людзей, я б сказаў, большасцю беларусаў, прынятыя. І далей, я кажу пра гістарычную спадчыну, як хутчэй, як пра ўжо канчатковае зацвярджэнне, з'яўлення гэтых відавочных прыкметаў таго, што гэта нацыя існуе. Сфарміраваліся, не гатовы у дыскусію гэтую паглыбляцца, але я недавно напісаў кніжку пра гэта, якая яшчэ не выдадзеная, яшчэ не існуе як такого факта бібліяграфічна, але даследаванне ўжо праведзена, і можна сказаць, што калі пра нашу спадчыну ў 20-е гады інбелкульт пра гэта казалі, пэўна частка інтэлігенцыі, нацыянальнай эліты, гэта не была думка распаўсюджана, яна не была на паверхні, то вось пасля Другой сусветнай вайны, пачынаючы ад 60-х гадоў і да канца 80-х, за 20-25 гадоў у сэнсе, ведаеце, як па Бенедикту Андерсону, фарміравання нацыі, карта, перапіс, музей. Вось гэты музей у нас з'явіўся, і тое, на што іншым еўрапейскім нацыям спатрэбілася 100-150 гадоў,
беларусы зрабілі за 20-25. У складзе, знаходзячыся ў складзе Савецкага Саюзу. Цікавая, да, карта перапіс музею, тому што лічыцца, што там дзяржава, межы, мова там, і ўсё астатняе. Гэта больш такі цікавы падыход. А чаму тады беларусы да гэтага часу спрачаюцца? Ёсць яны як нацыя ці не? Яны не ўсвядомілі гэтага факта? Я думаў пра гэта. І мне здаецца, што мы знаходзімся пад вельмі моцным уплывам нашых суседзяў. Ну, мы маладая нацыя. Нацыя, якая яшчэ не за... У пэўных вось гэтых канструкцыях тлумачальных, я ж кажу, вельмі хутка ўсё адбываецца. Па еўрапейскіх мерках вельмі хутка. І няма яшчэ вось гэтай закасцінеласці. Так, сапраўды, мяне вельмі здзіўляюць часам розныя, ведаеце, путеводитель па беларускай гародні. Вот это, где путеводитель по русскому Петербургу, типа польскому Кракову, это, нонсенс. У нас гэта магчыма. І мы глядзім на нас, так працягваем глядзець на нас вачыма нашых суседзяў. Мы працягваем глядзець на нас вачыма расійскіх інтэлектуалаў, польскіх, безумоўна, літоўскіх. І... То есть, чакайце, я выбачаюсь, то есть, как бы такая агульная тады, увогуле-то гэта рускі горад. Там ёсць кавалачак беларускага. Кажуць беларускія нацыянальныя дзеячы, якія займаюцца прасоўваннем гэтай беларускасці. Фактычна, вось фактам з'яўлення такіх путеводителей, так, вось такая думка нараджаецца. Мне здаецца, што трэба спыніць, у сэнсе, што не трэба ўжо ў 21 стагоддзі пра гэта казаць, трэба неяк паставіць кропку. Горадня, беларускі горад. Стоп. Можа, маецца на ўвазе, конечно, як заўсёды ж маецца на ўвазе што-небудзь толькі лепшае. То есть, зварот, да, менавіта такіх беларускіх, беларусацэнтрычных, беларусаарыентаваных там дзеячоў, там пісьменнікаў, усё, таму што былі-то і іншыя, маўляў. Конечно. Я б сказаў, што зараз вельмі шмат кажуць пра дэкаланізацыю. Мне гэтая інтэлектуальная рамка не падаецца вельмі удалай. Я б хутчэй казаў пра эмансіпацыю. У слове дэкаланізацыя ёсць вось гэты анці. І, зразумела, што без вызвалення, без вось гэта анці таксама вельмі цяжка сталець нам як нацыі. Але не толькі ж гэта. А вось эмансіпацыя, яна прадугледжвае хутчэй усведамленне сябе такімі, якія мы ёсць. Прызнанне таго, што Беларусь, вось такая краіна, якая яна ёсць. А можа быць, я выбачаюся, што перабіваю, што можа быць пераважна падсвядома людзям не хочацца быць такімі, як ёсць. Можа быць, ведаеце, як пісьменніку і як гісторыку такія, як прыклады, можа, вы мяне абвергнеце. Да прыкладу, гісторыку, так думаюць, паглядзіце навокал у суседніх народаў. Там жа ж пастаянна, ледзь што не так, чуб на бок, шашку нагала і папёр біць гэтых ворагаў, і ўсё. А беларусы нешта ай, можа, нам не трэба, а як нам схавацца, мы ж нацыя выжыўшых. Паглядзіце на пантэён герояў. Колькі? Каліноўскі, скажуць усе. Хто-то падумае, скажа Касцюшка. І ўсё. Чаму? Не, мы-то ведаем, а шараговага беларуса. І думаюць так у нас же ж герояў няма. Няма каго на п'едэстал, як у астатніх паглядзіш, там гісторыі адныя, там толькі ваяры, ўсё такое. Другое, літаратура. Класікаў літаратуры нашай пачытай, і што такое? Я мужик беларус, ай, бедны сам, ай, божа мой, у лапцях, і іду праз вякі, праз стагоддзі, некаму пру сваю крыўду, яна нікому не патрэбная, я бедны няшчасны праз гэтыя вякі, паглядзіце на мяне, як я пакутаю. І думаеш,
Навошта мне вот да гэтых быць нацыяй разам? Ну, гэта у тым ліку таму, што ўвесь гэты канон, так званы нацыянальны пантэон герояў і літаратурны канон і гэтак далей, гэта ўсё тое, што мы сёння маем, гэта ўсцяж спадчына савецкага перыяду, ўсцяж гэта стваралася пад вельмі моцным уплывам савецкіх наратываў, якія былі вельмі, насамрэч, яны былі настолькі магутнымі, што мы дасюль не можам з іх вырвацца. Вось. Але гэта розныя часткі аднаго вялікага працэса, аднаго пытання. Трэба ўсвядоміць сябе. Так, канешне, Беларусь да пэўнага перыяду гісторыі, вось людзі, якія ідэнтыфікавалі сабе беларусамі, які адзін аднаго называлі беларусамі, гэта, конечно, ну так, гэта сельскае жыццё. Ну і што? Ну так сёння-то гэта не так. Так давайте сёння выбудоўваць, пераупакоўваць гэтыя сэнсы і прымаць сябе цэласна. Што заўсёды вось гэтае пытанне: а вы антыбеларускія? А вы там зусім, там, Віктор Мартинович не беларускі пісьменнік, бо ў яго там кніжкі па-руску. Ну, это што, мы адмаўляемся ад... А яшчэ кажуць, што там хтосьці штосьці напісаў, ён там спансуе чужую культуру. Да? Ну, так паслухайце, Марк Шагал спансіруе французскую культуру, Віктор Мартинович яшчэ нейкую культуру спансіруе, Сыракомля польскую культуру спансіраваў, а беларускую культуру хто спансіруе? Толькі адзін Гётэ-інстытут, напэўна. Да? Ну, давайте ўжо прызнаем, што мы ёсць, і мы ёсць такія, якія мы ёсць, з усімі нашымі хваробамі, недахопамі. Ёсць і станоўчыя моманты, ёсць і вельмі шмат чым ганарыцца. Я вот пра сваю сферу магу распавесці. Але вось гэты спрадвечны енк, да, што ну, нейкі не такія гэтыя беларусы. Ну штосьці ў іх не так, ну не на той мове размаўляюць яны, штосьці не так яны традыцыі свае шануюць. Гэта пра традыцыі, гэта наогул вельмі тыповая для ўсіх гарадскіх еўрапейцаў рэч. Паглядзіце, як школьнікі тут не звярталі вы ўвагу, на якой мове размаўляюць яны, літоўскія школьнікі? Ну, асабліва зараз не звяртаў, но пэўны час таму я звяртаў, што яны гавораць па-літоўску з расійскімі мацюкамі. Ну, вы на такое звяртаеце ўвагу. А я звяртаю ўвагу на тое, што яны між сабой размаўляюць па-ангельску. Як проста нармальны працэс камунікацыі. Вось, і тут таксама шмат незадаволеных гэтым фактам, але ну, гэта сённяшняе глобалізаванае жыццё. І мы таксама ў ім. Вось, а нам усё кажуць, ну, давайте ўсё ж такі конны статуй паставім. А чаму бы і не? Вот глядзіце, можа нам сапраўды, ну вот калі адштурхнуцца ад гэтай маёй тэзы, і вы пацвердзілі, што ўсё ж такі такое нейкае вот прасоўванне нейкай нягегласці, занядбанасці і ўсё. Прычым самі нацыянальныя дзеячы часта гэтым займаюцца. Да. Можа нам не хапае, ну не тое, што гераізацыі, можа нават міфілагізацыі нашай гісторыі. Чаму мы так радасна 20-й год сустрэлі? І калі потым з гордасцю гаварылі: мы беларусы, якія рускія, якія там яшчэ там хто, мы беларусы, таму што паказалі, што можам. Так, можа быць, гэтага не хапае якога-небудзь, умоўна кажучы, беларускага храбрага сердца фільма такога ж, ці там якой-небудзь там літаратуры гераічнай. Ну, я б не казаў пра 20-й год у катэгорыях міфаў, і нават перамогі, я б казаў пра 20-й год у катэгорыях траўмы. А траўма сапраўды з'яўляецца вельмі важным такім, як Другая сусветная вайна была вельмі важнай траўмай для Беларусі, для беларусаў. І вось зараз яшчэ адна была, якая, ну, станоўчы бок гэтага горкага медаля, так, быў у тым, што яна, безумоўна, спрыяла станаўленню грамадзянскай нацыі. Вось.
Я і бачу не ў гэтым праблему, а праблему ў тым, што я паўтаруся, мы працягваем вельмі шмат глядзець на сябе вачыма нашых суседзяў. Пагутарце з польскімі інтэлектуаламі, якія сапраўды інтэлектуалы, сапраўдны еўрапейскага ўзроўню, выдатныя культурныя дзеячы, пісьменнікі, ліберальныя, яны там удзельнічаюць у польскай палітыцы і паказваюць вельмі сваю прагрэсіўнасць. Як толькі даходзіць справа да Беларусі, адзін з першых іх закідаў такіх, што а чаму ж беларусы не размаўляюць на мове на сваёй? Слухайте, это што, як вы лічыце, гэта не маркер, гэта не так важна ў сучасным свеце? Гэта важна, но не толькі з гэтага складаецца нацыянальная ідэнтычнасць, і не толькі з гэтага складаецца наша самасць усведамлення сябе актарам, агентам. Суб'ектнасць наша не толькі з пэўных этнічных прыкметаў складаецца. А з чаго яшчэ? Калі адкінуць прыкметнік мовы, да прыклад, калі мы адкінем прыкметнік гісторыі, таму што, там ужо таксама гісторыя, асабліва хто не ведае, хто там, да ладна, хай там літоўцы забіраюць. Не, гісторыя, канешне, усведамлення сябе як цэласнай групы, якая складаецца, канешне, з агульна зразуметай гісторыі, з агульнай камунікацыйнай прасторы. Сёння цяжка пра гэта казаць, калі аграмадная колькасць медыяў абвешчаны экстрэмісцкімі, канешне. Але ў прынцыпе гэта сітуацыя, якая працягвае фарміравацца. Усе гэтыя траўмы, 20-х год, для каго ён яшчэ значны, як не для беларусаў? Прычым нават па ўсе бакі гэтых барыкад ён мае грамаднае значэнне. Вось з пэўнага набору такіх падзей ці разумення значнасці, нават мы можам спрачацца ў ацэнках гэтых падзей, але мы ўсе разумеем, што гэтыя падзеі значныя. З гэтага складаецца усведамленне сябе нацыі. А што сёння на сябе уяўляе гэтая нацыя з улікам такога падзелу? Я прывяду проста гісторыю. Вясной 22-го года мы записывали праграму пра нацыянальную ідэю з Альгердам Бахарэвічам. Я кажу: Альгерд, глядзі, ўсё ж такі заўсёды беларуская нацыя была троху падзеленая. Але калі да 20-го года гэта падзел быў па нейкіх нацыянальных каштоўнасцях, тая ж самая мова, гісторыя, сімволіка, вы тут нейкія свядомыя, а мы нармальныя беларусы, то, кажу, пасля 20-го года падзелена на тых, хто біў, і на тых, каго білі. Як мы зможам аб'яднацца? Ён мне кажа: не, это ўсё фігня. У каго рукі ў крыві, той сядзе, хто там менш, той там люстрацыя, разбяромся, каго прабачым, каго асудзім, але ўсё гэта больш страшны іншы падзел. Я говорю: які? Вясна 22-го года, калі гэта яшчэ не было мейнстрымам, як кажуць. Ён кажа: падзел на тых, хто з'ехаў, і на тых, хто застаўся. Я говорю: Альгерд, мы ж усе, што з'ехаў, што не з'ехаў, але ўсе мы хочам лепшага для сваёй краіны, для сваёй нацыі, для сябе, для нейкага светлага будучага для сваіх дзяцей. Якая розніца, з'ехаў ты ці застаўся? Когосьці атрымалася застацца, той застаўся. Кажа: не, паглядзіш, чым далей, тым больш мы будзем разыходзіцца, тым больш мы будзем рознымі станавіцца, і тым цяжэй нам будзе неяк з'яднацца пасля таго, як умоўныя муры рухнуць. І з гэтага пункту гледжання, якой мы нацыяй сёння уяўляемся вам? Такой разарванай, такой хоць з двух кавалкаў, ці што, ці як? Цяжка яшчэ пра гэта казаць, што мы ўжо разарваныя. Прабачце, яшчэ не прайшло аж так шмат часу. Я разумею... Вы ведаеце, у 23-м годзе мне ўжо пісалі ў каментарах пад эфірамі, што а што там этот Лукашук нешта там пра Беларусь разважае.
Ён з'ехаў ужо год таму, 2 ўжо відаць. Ён ужо не беларус. Ну, не звяртайце увагу. Не, па-першае, яшчэ не прайшоў час. Пра такую разарванасць можна будзе казаць, ну, калі, ну, прынамсі, адно пакаленне міне, ну, калі вырастуць дзеці, вось. Ці магчыма гэта? Магчыма гэта. Ці будзем мы ў гэтым адрознівацца ад іншых шматлікіх краінаў Еўропы, якія нармальныя нацыі? Не будзем, таму што ва ўсіх краінах былі вось гэтыя траўмы, якія выклікалі хвалі эміграцыі, і ну і што? І рана пра гэта казаць. А, дарэчы, вось для нацыянальнага сталення, умоўна кажучы, вось такія хвалі эміграцыі, такая вот вялікая хваля эміграцыі, гэта на карысць ці не? Глядзіце, а чаму наогул гэтае пытанне паўстала? Таму што беларусы з'язджалі з Беларусі задоўга да 2020 года у аграмадных колькасцях. І пытанне такога не паўставала. Сёння паўстае. Дык гэта ж сведчыць пра тое, што людзі наадварот усведамляюць сябе беларусамі, наадварот баяцца згубіць гэтага, што гэтае пытанне ўздымаецца і абмяркоўваецца. Раней жа яно проста не абмяркоўвалася. Ну, можа, не было аж такога маштабу, але ну ўсё адно дзесяткі тысяч людзей выязджалі, раствараліся і нічога такога. А сёння ўжо не. І вельмі важна, што створаная інфраструктура вось гэтай эміграцыі, я маю на ўвазе грамадную колькасць арганізацый, пляцовак культурніцкіх, медыа, мільён усяго ёсць. Ну, безумоўна, там пытанне выжывання, это ўсё зразумела, што это заўсёды складана. Але гэта ёсць, і глядзіце, ўжо чацвёрты год гэта жыве, і канца пакуль яшчэ не бачна, што это ўсё спыніцца. І гэта інфраструктура, яна будзе падтрымліваць гэты дух. Дарэчы, а што, на ваш погляд, змянілася ў нейкім кодзе там беларускім ці ў чым, што от сапраўды з'язджалі-то і раней вельмі шмат, і прычым па палітычных матывах таксама з'язджалі і ў 96-м годзе з'язджалі, і ў 2006-м, і ў 2006-м, і ў 2010-м, і раней шмат было з'язджала. Але нават гэтыя палітычныя эмігранты у пераважнай большасці дзень рабілі так, як рабіла заўсёды беларусы, калі траплялі ў іншае асяроддзе. Яны, умоўна кажучы, культурна сказаць, сацыялізаваліся, а прасцей сказаць, мімікрыравалі. І ўсё, і вот такое адчуванне, што з'ехаў беларус там умоўна у Канаду, у Бразілію, Нямеччыну, яшчэ куды-небудзь. Прайшло паўгады, і беларуса няма. Всё, сліўся. Зато ёсць новы там канадзец, новы там бразілец, новы немец. Хай там можа яшчэ не з усімі дакументамі, але ён ужо стараецца быць вот немцам лепш, чым за немцы. Што здарылася пасля 20-го года? Траўма здарылася, грамадны стрэс, які высветіў, это настолькі гэты стрэс быў істотны і тэктанічны, што ён абудзіў нават тых, хто ўжо не надта сябе так атаясамляў. Вось я недавно быў у Злучаных Штатах і меў цудоўную размову з адной прафесаркай беларускага паходжання, якая чалавек абсалютна ўжо інтэграваны ў амерыканскую сістэму. І яна мне распавядала, як яна там пачала слаць лісты дэпутатам Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу, і ёй там пачалі адказваць. Навошта яна пачала гэта рабіць? Здавалася б, калі ўжо выбудаванае жыццё і няма там ніякага асаблівага сантыменту да мовы, там яшчэ чагосьці. Ну, ёсць, але не это. Ну, таму што вось гэта, таму што настолькі убачанае было, яно настолькі уразіла ўсіх, што гэта ўсё вярнулася. І значыць, вось тое, што нам здаецца, што нейкія рэчы мы сёння губляем, яны могуць вярнуцца.
Можа, не ў тым выглядзе, але ў іншым выглядзе вернуцца, можа, лепш будзе. Глядзіце, калі я ў 20-м годзе падыходзіў да людзей, якія былі там на маршах пратэста, з бел-чырвона-белымі сцягамі. О, дарэчы, бел-чырвона-белыя сцягі з'явіліся раптам. У мяне нават я калі бачыў на гэтае мора бел-чырвона-белых сцягоў, я думаў, адкуль яны? Дзе іх людзі ўзялі за 3-4 дні у такой колькасці? Ну, бачыце, пры тым, што была дыскусія, што можа, да гэтага, памятаеце, былі дыскусіі, што можа ўжо бел-чырвона-белы сцяг стане ўжо такім гістарычным, культурным, а мы ўжо, можа, так працягнем жыць з цяперашнім дзяржаўным афіцыйным гэтым сцягам. І вось падзеі паказалі, наколькі гэта раз і ўсё змянілася. Але два моманты. Глядзіце, першае. Што тычыцца людзей з гэтымі бел-чырвона-белымі сцягамі. Безумоўна, іх такіх было не там большасць, не там, што вот там праз аднаго, але даволі часта мне казалі, калі я падыходзіў там і пытаўся, вот што, вот чаго вот вы выйшлі, чаму, і чуў такія адказы. Сярод іншага. Я супраць Лукашэнкі, но я за Расію, я за Пуціна. Пад бел-чырвона-белым сцягам чалавек. Другі падыходжу, які, я супраць Лукашэнкі, но не лезьте ко мне со сваім беларускім языком. І ўсе яны з бел-чырвона-белымі сцягамі. Вот дзіўна, з аднаго боку. З другого боку, ну глядзіце, да 9 жніўня 20-го года людзі выходзілі, ну, умоўна кажучы, і некаторыя лідары таксама іх заклікалі, яны трымалі ў адной руцэ бел-чырвона-белы, у другой чырвона-зялёны. Ну, как бы нормально, мы тут один народ, там все дела. А пасля ночы з 9 на 10 ну не маглі яны ў другой руцэ трымаць сцяг, пад якім іх білі, гвалтавалі. Таму бел-чырвона-белы сцяг яны ўзялі ў рукі выключна як знак пратэста. Не як нацыянальную каштоўнасць, не як нейкі там сімвал, просто знак пратэста. І жыве Беларусь, яны крычалі на знак пратэста. Ну так і што ў гэтым кепска? Яны таксама частка беларускай нацыі, якая розная. Яна складаецца з прадстаўнікоў усяго палітычнага спектру. Ну, мне здаецца, што гэтая думка відавочная. Яна відавочная. Але яна ўсё непакоіць, што ўсё ж такі хтосьці з іх не беларус. Не-не-не, я да таго, што ці можам мы ў прынцыпе пабудаваць ось з такіх розных абсалютна людзей некая нармальная, беларусацэнтрычная, беларускую Беларусь. Ну, а у іншых краінах як гэта атрымліваецца? Ну як? Не ведаю, раскажыце. Я таксама не ведаю, но неяк ва ўсіх менавіта так і атрымліваецца. Ну, якую краіну не вазьміце, у ёй ёсць увесь спектр, у грамадзян яе ёсць увесь спектр думак. Ад такіх ужо зусім нацыянальна арыентаваных, нацыяналістычных, да адмаўлення існавання, дарэчы, вось у Ізраілі жыве пэўная група рэлігійная, якая адмаўляе факт існавання ізраільскай дзяржавы, да? Нават пашпарты яны не атрымліваюць. Ну, вось такія розныя людзі. Ну, што ж яны ад гэтай яўрэямі перастаюць быць? Не? Ну, і вось так я і кажу, прыняцце нас, сябе, вось такімі рознымі і ну, это наіўна, конечно, было б з майго боку прасіць спыніць называць кагосьці не беларусамі. Конечно, это наивность великая. Но мы розныя, але ну трэба ўжо прызнаць, што мы вось такія. То есть такі вот свой шлях. Но это не свой, это абсолютно нормальны звычайны шлях. У гэтым няма вялікай асаблівасці. Хаця, ну, дзяржаўная мова павінна ж быць, ну, вот нейкая, ці не павінна? Ой. Ну, вы скажыце. Вось умоўна Ціханаўская вяртаецца ў Беларусь і прымае ўдзел у свабодных выбарах. І нават неважна, якіх выбарах, да? Партыя яе, ну, неважна, да? І вось яна абвяшчае, што адзінае
мовай наша партыя ці я за тое, каб адзінай мовай была толькі беларуская. Вось вы скажыце, у яе колькасць прыхільнікаў і галасоў павялічыцца ці паменшыцца? Ну, калі рэальна глядзець на сітуацыю, паменшыцца. Ну, вось адказ вам на пытанне. З беларускай мовай аграмадная праблема такая, што сапраўды ёсць і выпадкі, хтосьці скажа, што гэта сістэмна. Мне тут цяжка выступіць экспертам, але ёсць выпадкі дыскрымінацыі беларускамоўных людзей. Безумоўна, гэта не можа быць у новай Беларусі, у старой, у сённяшняй Беларусі. Гэта недапушчальна. І, безумоўна, мусіць быць створана ўся інфраструктура для таго, каб беларуская мова развівалася. Ну, канешне ж. Ну, а далей ужо як? Крок за крокам, паступова. Тут, у прынцыпе, паглядзіце, як старанна палітычныя лідары 20-го года абміналі гэтае пытанне моўнае, ну і правільна рабілі. Таму што галоўнае не каб мы ўсе пачалі размаўляць па-беларуску, а галоўнае, каб мы ўсе ўсвядомілі нарэшце сябе нацыяй. Канчаткова, хто яшчэ калі раптам не ўсвядоміў. А за кошт чаго? Канешне, за кошт мовы, але не толькі за кошт мовы. І я думаю, што таксама я не думаю, я ведаю, што нават тыя, хто не выкарыстоўвае беларускую мову ў якасці штодзённага сродку камунікацыі, яны ўсё адно вельмі шануюць, яны яе разумеюць, яны ведаюць яе, яны усведамляюць яе значнасць. І нават калі яны штосьці там не разумеюць па-беларуску, калі нейкі расіянін ці хтосьці яшчэ скажа, што што это, адказ, паглядзіце, нават беларускія прапагандысты пра гэта кажуць. Так што мова проста, у нашай беларускай мовы не толькі камунікатыўная функцыя, яшчэ і сімвалічная, вельмі выражаная. Працэс развіцця культуры ў нармальных абставінах, дзе вось гэты палітычны прэсінгу, дзе ён не будзе настолькі выражаны, я думаю, сітуацыя нармалізуецца, і гэтае пытанне будзе паступова знятае. Я хацеў бы яшчэ адзін момант ваше меркаванне даведацца. Неяк у мяне была такая прэзентацыя ў Празе, і да мяне падышлі некалькі мясцовых беларусаў, якія сказалі: Зміцер, трэба рабіць усё, каб мы адмовіліся і ад сябе выкінулі гэтую саманазву беларусы. Гэта чорная метка. Гэта менавіта тое, што мы называем сябе беларусамі, не дае нам і сфармавацца, і дасягнуць, і перамагчы, і ўсе астатнія эпітэты можна падстаўляць сюды. Можа, і праўда? Чорную метку атрымалі. Ведаеце, это такі пошук простых рашэнняў складаных праблем. Па-першае, гэта гучыць абсалютна нерэалістычна. І цяжка пра гэта усур'ёз разважаць. Можа, прасцей гэтым людзям прыняць, што гэтая краіна называецца вось так. А з іншага боку, ёсць розныя інтэлектуальныя канцэпцыі. Ніхто не забараняе ў межах свабоднай культуры, якая свабодна развіваецца, прасоўваць. А ёсць Палішчукі, напрыклад, у нас. Так? А можна яшчэ казаць, што вось гэты падзел на заходнюю і ўсходнюю Беларусь, таксама ці ён шкодны, ці ён наадварот карысны. Ёсць, скажем, землі, якія гістарычна увесь час называліся Беларусю, так бы мовіць, Віцебшчына, Магілёўшчына. Потым эта назва мігрыравала на працягу 19 стагоддзя, аж пакуль не заняла, больш-менш не апанавала ўсю сённяшнюю тэрыторыю краіны. Нармальна, мы розныя.
Пробачьте, на большасць з вашых пытанняў у меня один адказ. Все нормально, мы розныя. Все нормально. Ну, яшчэ ёсць адказ, так склалась гістарычна. Ну, яго я яшчэ не выкарыстоўваў. Ну да. Неяк абсалютна выпадкова, ідучы праз Варшаву, я патрапіў на лекцыю Смолярчука, якая так і называлася «Беларуская нацыянальная ідэя». Дзіўна, ну вот супадзенне. Ну, безумоўна, не мог не зайсці, і мяне ўразіў адзін момант у прамове нашага выбітнага гісторыка, які сказаў, што насамрэч, вот кажуць некаторыя, што ну, как бы, да фармулявання нацыянальнай ідэі далучыўся ну, ці адзін з першых палітыкаў, хто вот стаіць ля крыніцы гэтага фармулявання, Кастусь Каліноўскі. Кажа, але насамрэч я лічу, што гэта не так. Таму што Кастусь Каліноўскі беларускую мову не ведаў, але калі паўстала пытанне, што трэба паўстанне рабіць, што трэба войска для гэтага паўстання, дзе яго шукаць, гэта беларускі, гэта народ. І яны пайшлі ў народ, а каб камунікаваць з народам, яны вывучылі мову гэтага народа, пачалі з ім гаварыць і паступова пранікацца вось гэтымі нейкімі народнымі, тое, што думкамі, духам гэтым народным. І кажа, я цытую потым, гэта не Кастусь Каліноўскі сфармуляваў беларускую нацыянальную ідэю, гэта беларуская нацыянальная ідэя сфармавала Кастуся Каліноўскага. Вы згодны ці не згодны? Атрымліваецца, што беларуская нацыянальная ідэя ўжо і ў тыя часы яна ў нас была? Ну, тут мне цяжка, бо я не з'яўляюся спецыялістам па гэтым гістарычным перыядзе. Я думаю, таму я не магу наўпрост адказаць на вашае пытанне, але тут ёсць пэўная рацыя у тым сэнсе, што ну, вось я звярнуся да таго, пра што я ведаю, да з'яўлення з'яўлення феномена беларускай спадчыны як сукупнасці асэнсаваных вось гэтых артэфактаў, замкаў, палацаў, якія пачалі аднаўляцца і захоўвацца, ахоўвацца. Вось мы кажам пра важнасць падзей канца 90-х, канца 80-х гадоў, беларускае нацыянальнае адраджэнне, да? Але ж... 20-го стагоддзя, вы Так, маеце. конечно. Момант здабыцця незалежнасці. Але ж інфраструктурна у выглядзе цэнтраў, у выглядзе асяродкаў людзей, якія пра гэта думалі і якія не проста думалі, а распрацоўвалі дакументацыю адпаведную, складалі спісы, рабілі рэстаўрацыі. Гэта ўсё адбывалася ў 60-е і 70-е гады, у часы махрова-брэжнеўскага застою. Гартавалася вось гэтае усведамленне беларускасці гэтай спадчыны і пабудова інфраструктуры яе захавання. Это вельмі важна, это суперважна. І ў 80-е гады это не ўсе раптам прачнуліся напрыканцы 80-х, у умоўна 89-м ці 90-м годзе. Не, гэта просто выйшла на паверхню. А рэальная праца была праведзеная значна раней. Прычым у гэтай працы удзельнічалі як нацыянальна арыентаваныя дзеячы, так і партнаменклатура. І той самы Машэраў, які пачынаў адным кіраўніком, а стаў іншым кіраўніком, ну, напярэдадні сваёй смерці. У сэнсе поглядаў на гісторыю, на спадчыну і так далей. Вось. І то бок, вось гэтыя працэсы, яны адбываюцца... Ну, мы глядзім на герояў, на найбольш відавочныя вось такія рэчы, а Алесь Фёдорович правы тут у тым, што сапраўды
Рэальныя змены, яны адбываюцца не так відавочна, але яны прыводзяць да гэтых рыўкоў, скачкоў і гэтак далей. І галоўным тэзісам маёй будучай кніжкі, якая напісана, але не выдадзена яшчэ, будзе тое, што нішто не спыніць ідэю, час якой наспеў. І гэта вельмі аптымістычная думка. Галоўнае арыгінальнае. Мне яна ўжо не падаецца такой арыгінальнай, але я гатовы адстайваць на тым матэрыяле, які я вывучыў. Мне чамусьці падаецца, я сам з гэтым сутыкнуўся. Я запрашаў на праграму такога дзеяча вядомага, можа быць, на жаль, не вялікаму колькасцю беларусаў, Законнікава. І кажу, можа быць, вы прыйдзеце, паразважаем, пашукаем, пафармулюем. Ён кажа, не пайду. Я говорю, чаму? Кажа, мы пра гэта ўсё ўжо сказалі у канцы 80-х гадоў. Я говорю, так, как-то мы не ведаем, што вы сказалі. Ён кажа, ідзіце ў нацыянальную бібліятэку і паглядзіце, калі не ведаеце. Вось гэта перарванасць. І перарванасць у культурным нейкім, у пошукам нейкіх нацыянальных. Таму што мы не ведаем, што шукалі і што было, умоўна кажучы, у 20-е гады 20-го стагоддзя. Што было пасля адразу вайны, якія там пошукі і фармулявання. 60-е, 70-е гады. Мы асабліва не ведаем, што яны там намацалі. Я ўжо не кажу, што бліжэй, але нават 80-е мы не ведаем гэтага. Так. У чым прычына? Чаму гэтая перарванасць у нас ёсць? Мне складана сказаць. Але цалкам згодны з пастаноўкай гэтай праблемы. Я шмат пра гэта думаю апошнім часам. Магчыма, гэта наступства распаду Савецкага Саюза, якая нас такім чынам наганяе, гэтае наступства. Мы жывем у краіне бацькоў. Мне ў гэтым годзе спомнілася 40 гадоў. Маё пакаленне не прыйшло ані да ўлады, ані да першых нейкіх роляў дзесьці. То бок, безумоўна, людзі існуюць, і яны займаюцца любімай справай, рознымі справамі, але яны ўсцяж не вызначаюць гэту аджэнду, парадак дня на нацыянальным маштабе. Паглядзіце, хто кіруе. Там нават калі людзі маладзейшыя за 65-70 гадоў, то яны ўсё адно імкнуцца выглядаць як тыя. То бок мімікруюць у той бок. Это ж бачна па кадрах, калі нам паказваюць. І тое самае ў Расіі адбываецца сёння. Калі паглядзець, скажем, на сферу захавання культуры... Можа падацца, што гэта толькі ў палітыцы. А гэта не толькі ў палітыцы. Калі мы паглядзім, скажем, на сферу захавання культурнай спадчыны, то сёння толькі пачынаюць сыходзіць на пенсію тыя людзі, якія прыходзілі ў гэтую прафесію, ці то рэстаўрацыя, ці то чынавенства, ці то тое, напрыканцы 80-х, на пачатку 90-х гадоў. І у 90-е штосьці такое адбылося, што нармальны рытм змены пакаленняў, ён быў парушаны, і мы сёння ад гэта пакутуем. Не столькі пытання нейкіх культурных ідэнтыфікатараў, этнічных, мовы ці яшчэ чагосьці, а змены пакаленняў, эвалюцыі поглядаў на розныя аспекты жыцця нашага грамадства, якое прыносіць гэтае новае пакаленне. Гэтага не адбываецца. Гэта сапраўды праблема. Скажыце мне, як чалавек, які ведае гэты перыяд, мы ўзгадалі
там 60-е, 70-е гады, калі, ну, можа быць, нават пачатак 80-х, калі ўсё ж такі вот гэтыя працэсы унутраныя, глыбінныя, дзесьці, можа быць, такія полупартызанскія па там захаванні, пашырэнні, пабудове нейкіх нацыянальных вот гэтых бачанняў, яны ішлі. Да. Але я вот не памятаю дакладна, хто мне это сказаў. Можна я вот зараз просто думка можа Так. сысці. Да пытання змены пакаленняў. Это я магу вельмі канкрэтна давесці, што складанне спісаў гісторыка-культурнай спадчыны нашай, прыняцце канцэпцыі рэстаўрацыі мірскага замка, іншых нейкіх аб'ектаў. Калі мы паглядзім, хто займаўся прасоўваннем гэта, хто дамогся захавання гістарычнага цэнтра Менска, якому гразіў рэальнае знішчэнне, знос. Калі мы паглядзім, колькі гадоў гэта было гэтым людзям? А ім было ад 25 да 30. Вось гэта азначае, новае пакаленне прыйшло, і ў яго былі магчымасці даводзіць, пераконваць, і мы бачым сёння вынікі гэта. І ад 90-х гадоў больш гэтага, вось, ўсё, это спынілася. Калі 25-30 гадоў, каму ты што можаш сёння, які парадак дня можаш дыктаваць? Не можаш. Я вярнуся да свайго пытання. Я не памятаю дакладна, хто мне гэта сказаў. Магчыма, Вінцук Вячорка, але калі мы з імі разважалі пра беларускіх дысідэнтаў, ён сказаў, ведаеш, чым беларускія дысідэнты адрозніваліся ад тых самых, нават расійскіх? Тым, што яны, разважаючы пра беларускую Беларусь, пра нейкія адраджэнскія працэсы і ўсё астатняе, ніколі не ставілі пытання незалежнасці Беларусі. То есть развіццё, удасканаленне, адраджэнне, але ў межах Савецкага Саюза, Савецкай Беларусі. Можа быць, гэта сведчанне таго, што нават дысідэнты у полупадполлі, разважаючы на нейкія нацыянальныя тэмы, не ўздымалі нават у галовах гэтае пытанне, не агучвалі яго прынамсі, што не асабліва-то яна патрэбна, гэтая незалежнасць беларусам? Не. Я, дарэчы, таксама чуў такую думку, сустракаўся з людзьмі, якія менавіта так і узгадвалі гэтыя часы, і вось гэтай колы дысідэнцкія, нацыянальна арыентаваныя. Тут справа, яны сапраўды ніколі не былі наўпрост такімі антысавецкімі. Ну, хаця б таму, што у Савецкім Саюзе былі тыя сацыяльныя ліфты, якія забяспечылі тое, што яны змаглі стаць тым, кім яны сталі. Яны вельмі часта з сялянскіх сем'яў, так, яны сталі там акадэмікамі ці, ну, прынамсі, супрацоўнікамі, да, і сапраўды вялікая адсотак іх так пытанне не ставіла пра незалежнасць. Ну, але ж гэта проста паступова так развіваецца. Сёння гэтая незалежнасць ёсць, ну, фактам. І нават калі там адбудзецца фармальнае юрыдычнае паглыненне, так, ну, гэты факт нікуды не падзенецца, што гэта незалежнасць была, і прычым яна гістарычна успадкаваная, яна не раптам з'явілася ў 91-м годзе. Ёсць яшчэ іншыя, ну, падставы, у сэнсе, ну... Ну, як жа ж кажуць, што вот, як мех на галаву звалілася гэтая незалежнасць беларусам. Но... Яны не хацелі, калі там 86-м ці в якім там годзе быў рэферэндум за захаванне Савецкага Саюза. 91-м, здаецца. Ці 91-м, да. І беларусы, наверное, больш за ўсіх астатніх народаў СССР таго прагаласавалі за захаванне. І тут раз мех. Ну, гэта наша асаблівасць. Гэта сапраўды... Ну, гэта наша асаблівасць. А што? Так, ну, слухайце, у іншых нацыяў таксама ёсць нейкія асаблівасці і хваробы, і
хібы у гістарычным у мінулым, якія сапраўды былі, якія сёння прапрацоўваюцца. Гэта што, ставіць сёння пытанне аб тым, што ці існуем мы, ці не існуем, мне здаецца, гэтай акалічнасці, які вы называеце, які сапраўды, відаць, былі такімі, яны не адмяняюць сённяшняга стану рэчаў і тое, што мы сёння ёсць і мы мусім усвядоміць сабе. Як вы ставіцеся да тэрміна тутэйшасці? Это прикольная фішка таксама беларусаў, якая вынікае з усяго папярэдняга, што было сказана. Там як можна ставіць да... Это сведчанне, чарговае сведчанне нейкай недасканаласці, так скажем, мягка. Не. Но сёння гэта ўжо хутчэй мем. Калісьці так, а сёння гэта мем, гэта тое самае, як я б не напружваўся наконт слова бульбашы. Калі хтосьці хоча выкарыстоўваць гэтае слово, калі камусьці ад яго весела і лягчэй на душы становіцца, я не бачу, што я мушу не крыўдзіцца на то, хоць сам не выкарыстоўваю. Вось такое слово, і што? Я вярнуся да тэмы, ў прынцыпе, дзеля якой мы і сустрэліся, нацыянальнай ідэі. І да пачатку нашай размовы вы сказалі, што, ў прынцыпе, мы сфармаваная, але маладая нацыя. Там, умоўна кажучы, 100 гадоў. Але 100 гадоў, здавалася б, досыць часу, каб сфармуляваць нацыянальную ідэю, ці не? Ці навогуле нам не патрэбная? Як з мовай, напрыклад. Можна і так павярнуць. Немагчыма ж... просто рацыянальны погляд на рэчы паказвае, што немагчыма сфармуляваць нацыянальную ідэю раз назаўсёды, якая будзе рэлевантная для усёй гэтай разнамаснай, шорстнай сукупнасці людзей, якія лічаць сабе беларусамі. Я б сказаў, што сёння на парадку дня знаходзіцца падтрыманне і ўмацаванне нашай суб'ектнасці. Вось. Якімі сродкамі? Шмат ёсць сродкаў, і кожны ў сваёй дзялянцы можа гэтым займацца. Калі б мы гэты перыяд выкарысталі для... Хоць абставіны не спрыяюць гэтаму, але калі б мы гэты складаны сённяшні гістарычны перыяд выкарысталі дзеля ўмацавання нашай суб'ектнасці... Давайте ўсё ж таки патлумачым. Пад суб'ектнасцю што канкрэтна вы маеце на ўвазе? Тое, што мы існуем. Таму што гэта не відавочны факт для грамаднай колькасці людзей. Я думаю, што унутры беларусаў гэта ўжо відавочны факт, а вось за межамі краіны невідавочны. І я думаю, што это таксама, это дасягаецца... То есть нацыянальная ідэя беларусаў давесці некаму там, што мы ёсць? Не нацыянальная ідэя, але задача для... Не ідэя, а задача. А як яшчэ сфармуляваць? Я сапраўды так лічу. Як задача, да, я тут цалкам з вами згодны. Просто калі казаць пра нейкую ідэю... Пра ідэю я калісьці... Тут можна было сказаць, в прынцыпе, а мне-то што? Пра ідэю я калісьці сфармуляваў, гэта нават калісьці вельмі даўно у нашай ніве выходзіла пра тое, што наша нацыянальная ідэя крыху жартаўліва. Это жыць як у Еўропе. Знаете, мець усе гэтыя прыкметы еўрапейскай нацыі, прыкметы, часта ім не адпавядаючыя. І калі мы паглядзім усе гэтыя еўраремонты, еўрадзверы, еўравокны, і мы апошнія, можна сказаць, еўрааптымісты у гэтай частцы свету. Усе ўжо хутчэй думаюць, як пазбавіцца еўрапейская ярма, да? Украінцы, канешне, яшчэ.
Вось. А беларусы вераць у гэтай каштоўнасці, у гэты новы дзіўны свет, які стварае магчымасці і гэтак далей. Вось. Таму, як такая агульная мара вялікая, жыць як в Еўропе. То есть нават не вярнуцца ў Еўропу, там, не прыйсці ў Еўропу, а жыць вот там у сябе там на ўзгорачку, але вот как бы так, Так. з прыкметамі такімі. Ну, а это ж прыкметы маюцца на увазе ж не Неаполь і не там маецца ж на увазе Стокгольм і Хельсінкі. Што будзе чыста, пафарбавана, все добра. Ну, цікава, конечно. Калі мы вяртаемся да тэмы траўмы, як вы лічыце, хто мусіць гэтую траўму дапамагчы беларусам прапрацаваць? Вот дзе гэта знайсці такое агульнае для беларускай нацыі нейкае такое ложак гэтага стол псіхатэрапеўта, якого пакласці, і вот хто стане і нейкім чынам выслухае ўсе гэтыя болі, праасэнсуе, там дапаможа? Як хто? Культура? Культура, пісьменнікі, музыкі, інтэлектуалы. Культура ў шырокім сэнсе. Ну, медыа таксама ж частка культурнай інфраструктуры. Тое, чым вы зараз займаецеся. Гэта яно. Гэта роўна зараз мы гэтым і займаемся. То есть вот вы, калі вы кажаце, што я пісьменнік, насамрэч вы псіхатэрапеўт. Ну, прынамсі, для самога сабе дакладна. Вось тое, чым я займаўся апошнія пару гадоў, вось менавіта напісаннем гэтай гісторыі захавання культурнай спадчыны ў паваенным БССР, для мяне гэта такая была псіхатэрапія. Я адкрыў для сябе столькі імёнаў і столькі сапраўды важна і сапраўднага, што было і ёсць у Беларусі. І гэта вельмі дапамагае змагацца са стрэсам. Мы ўсё ж таки вот прыйшлі да таго моманту, калі мы кажам, што не можа быць нейкай такой зацэментаванай, забранзавелай нацыянальнай ідэі, умоўна кажучы, то і не можа быць забранзавелага бачання ці погляда на Беларусь, які выказаў там Абдзіраловіч ці Акудовіч. Що мяняецца? Ну, гэта іх сур'ёзныя выказванні, якія сталі часткай ужо нашай нават папулярнай культуры, масавай культуры. Там хто, мяне няма, вось гэтая фраза, да, это тое самае, як это самае код, господи, у фізіцы, код Шрёдингера, да? Ніхто не ведае, што там за код, але ўсе выкарыстоўваюць гэта, да? Вось фраза «мяне няма» это ўжо частка культуры. Абдзіраловіч дзве душы, аграмадная колькасць людзей гэта выкарыстоўвае, не чытаючы, не ведаючы, што менавіта мелася на ўвазе там. Вось. Ну вот нам гэта трэба, да, стварыць. Ну так чаму толькі два? Давайте яшчэ хай будзе. І будзе, нікуды не падзенемся. Вот так і запішам. Акудовіч гэта поп-ідал нацыянальнага узрушання, ці фармулявання нацыянальнага працэса. Нацыянальнага працэса. Так. Ну, в прынцыпе, добра. А ў вашых кнігах, якія выйшлі, якія вот яшчэ ў праекце, можа быць, там дзесьці закадзіравана код стурейкі, там дзе-небудзь прапісана гэтым кодам нацыянальная ідэя. Вот можна сказаць, а пачытайце гэтую кнігу, ці вот у гэтай фразе. Для мяне, напрыклад, было вельмі дзіўна, я так наабум задаў такое пытанне Тані Заміроўскай. І яна сказала, так вот песня Лявона Вольскага, вот это, вот конкретно, нацыянальная ідэя. Ведаеце, я б сказаў, што мы не нацыя магнатаў, князёў. Я не маю на увазе зараз, што мы адмаўляемся ад спадчыны Вялікае княства. А мы, хутчэй, нацыя рэстаўратараў. Тых, хто вось з часам з небыцця, часам выкарыстоўваючы падручныя матэрыялы, стварае супольнасць і культуру, і гісторыю, і вось так яно дзіўным чынам жыве. Мы нацыя рэстаўратараў. Прыгожа. От сапраўда, адразу бачна, нават не тое, што пісьменнік, культурны антраполог.
Нацыя рэстаўратараў. Прыдумваюць нейкія там каменшчыкі, там рэфарматары, рэстаўратары. У этом самом яднаным пераходным кабінеце, што было там культурнага адраджэння, нацыянальнага адраджэння коўшыка, вот рэстаўрацыі. Міністр культурнай рэстаўрацыі. Трэба будзе закінуць гэтую думку. Коротко, можа быць, на некалькі пытанняў, ужо набліжаючыся да завяршэння нашай праграмы. А ўсё ж такі, ваша бачанне, я вярнуся да траўмаў і да 2020 года. Ці не падаецца вам, што ўсё ж такі, і зараз гледзячы на, як там усіх сабак вешаюць на тую ж самую там Ціхановскую, там ці шукаюць нейкага вот лідара, які вырашыць за іх усе праблемы, што беларусам не трэба было вот нейкіх там кардынальных зменаў, там нейкай такой, як это кажуць, гарызантальнай дэмакратыі, ўсяго астатняга. Ім проста надакучыў Лукашенко вось гэты вось стары ўжо паехаўшы і гэтак далей, але ім трэба быў такі умоўна апгрейджаны. Лукашенко 2.0 такі. IT Лукашенко. Магчыма. Ну, кстати, такі пункт гледжання ёсць, ён дастаткова распаўсюджаны, але гісторыя не мае, як это па-беларуску сказаць, умоўна ладу. Яна не мае. Ну, адбылося так, як адбылося, і ў тым, што адбылося для вось гэта нацыянальнага працэсу ёсць пэўныя станоўчыя моманты, нягледзячы на ўсе жудасныя рэчы, якія працягваюць адбывацца. І давайте гэта выкарыстоўваць. Давайте, мы не можам ад іх адмаўляцца. Давайте успрымаць гэта як ужо частку нашай легітымнай гісторыі, з якой нам жыць. Калі мы кажам пра ўсё ж такі нейкія там рэстаўрацыю, пра нейкія адраджэнскія працэсы, там пабудову, там ці вяртанне сабе нейкіх нацыянальных каштоўнасцяў. Няма такога адчування, што вось увесь свет зараз там нейкія там трансатлантычныя карпорацыі, нейкая там вот глобалізацыя, а мы такія раз гэтыя каштоўнасці сабе рэстаўруем і выставім і такія, ах, у вас там карпорацыі, ах, вы там Тесла Зоры, а мы тут зато па-беларуску дзака сваімі каштоўнасцямі. Можа, не трэба ў гэтыя часы? Ну, калі менавіта так ставіць, то, канешне, гэта будзе выглядаць дзіўнавата. Як ведаеце, у Варшаве некаторыя беларускія вялікія мерапрыемствы, яны для іх арендуюць залю ў музеі этнаграфіі. Ведаеце, напэўна. Ну, это quite telling, як кажуць, да? Так я ж і кажу, што мы большыя, чым гэта. Мы, як нармальная еўрапейская нацыя, большая, чым мова, большая, чым традыцыі, большая, чым мы... Канешне, вот сёння трэба казаць пра наш удзел у транснацыянальных працэсах, транснацыянальных карпорацыях. У нас такі ёсць, ну, там, ІПАМ, да, пачынаючы з. Ёсць і іншыя, ёсць нашыя выдатныя вучоныя дзеячы, якія ў рэйтынгах найбольш цытуемых у свеце. Ну, яны не з'яўляюцца, ну, яны там не размаўляюць па-беларуску. Яны не, такі што мы ад іх адмаўляемся. Наадварот, нам трэба выбудоўваць вось гэтую мадэль нацыянальнай ідэнтычнасці, якая інклюзіўная, якая ўключае гэта ўсё. І удзельнічаць у глобальных працэсах. Канешне, мы сёння ўжо можам гэта рабіць, робім насамрэч. Просто яшчэ так, ну, крыху не асэнсавана, не адрэфлексавана. У гэтай сувязі нам, тым, хто знаходіцца зараз вымушана, невымушана, але за мяжой, ці трэба так ужо чапляцца усімі там рукамі, зубамі, нагамі за мову, за нейкія свае адметнасці, будаваць, умоўна кажучы, там нейкі Беларуса-таун у Варшаве, у Вільні, яшчэ што-небудзь. Ці трэба нам вот таксама как бы уклінівацца і вучыць мовы, а там, ну... Не, дык, слухайце, калі я ж не абясцэньваю. Я кажу, што апрача мовы ёсць яшчэ шмат усяго. Не, ну я ўвогуле, там уже тут у нас і беларускія выдавецтвы, і беларускія тэатры, і музыкі беларускія. Гэта ўсё інфраструктура нашай ідэнтычнасці. І трэба яе захоўваць за мяжой. Я захоўваю. Навошта? Ну, бо это частка маёй ідэнтычнасці.
Ну добра, вы, а іншым? Кожны сам глядзіць. Я думаю, што пасля тых траўмаў, якія з намі здарыліся, ёсць тыя людзі, якія, як раней, калісьці, як в старыну, мімікруюць і іх няма, як беларусаў. Ну, яны будуць працягваць існаваць, і новыя будуць таксама да іх далучацца. Але я лічу, што ўжо проста это не тое, што мы можам сказаць, што беларусы, не трэба вам беларускія выдавецтвы на чужбіне. Но это ж, ну як, яны ж існуюць, іх прадукцыя запатрабаваная, і мной запатрабаваная, маімі студэнтамі запатрабаваная, і гэта факт, які ўжо проста ёсць. Ну добра, выдавецтва ладна, кніжкі ладна, людзі ёсць, якім это цікава. А вот нашы пошукі ці фармуляванні нацыянальнай ідэі. Так зацята фармулюем, мяне час ад часу падкалваюць, ну што ўжо там знайшлі, сфармулявалі нарэшце. Уявім сабе, што мы яе ўсё ж такі сфармулявалі. Ну вот па выніку, да прыкладу, нашай з вамі сённяшняй размовы. Пройдзе там пэўны час, спадзяюся, не доўгі, але і муры рухнулі, і мы такія разам вось са Сцяпанам Стурэйкам і Лукашук, такія радасныя там вось праз... Адным цягніком. Да, першым цягніком, там аўтобусам. Мы, беларусы, вам, вось, глядзіце, якую нацыянальную ідэю прыгожую сфармулявалі. На што нам скажуць? Знаеце што? Вот дзе вы там фармулявалі ў вашых там Вільнях, Варшавах, там Маямі, там ці яшчэ дзе. Вот давайте туды валіце. І там што хочаце з ёй, то і рабіце. А мы тут самі сваім розумам ціхенечка, без, але па-свойму. А вы ўжо адарваліся, вы ўжо не ведаеце і ўсё такое. Можа быць такое ці не? Не сумнявайцеся, што скажуць. Канешне, скажуць. Ну і што? Што мы іх паслалі, а яны і пайшлі? Не, такога таксама не будзе. А як будзе? Ну, прыедзем і будзем дзесьці наноў, дзесьці інакш, дзесьці само зрасцецца. Наше вяртанне будзе фактам, перад якім мы паставім. Хочаш, не хочаш, ну-ка быстренько паглядзеў. Не, ну, правда. Тут уже 5 кніг пра беларускую нацыянальную ідэю выйшла. Пачнецца іншае цікавае жыццё, поўнае неспадзянак і дасягненняў. Новая Беларусь у вашым бачанні. Гэта які палітычны рэжым? Гэта прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, монархія, вялікае княства? Ой, не, ну, вы, можа, тут не таго чалавека пытаеце пра гэта. Ну, мне, ў прынцыпе, падабаецца мадэль парламенцкай рэспублікі, але, як кажа славуты філосаф, інтэлектуал, а сёння палітвязень Владзімір Мацкевіч, как там, учредительное собрание, установчы сход патрэбны, дзе вось гэтая дыскусія будзе адбывацца. І як у Францыі, сёння Францыя жыве там, якая нумар рэспублікі, да? 5-я, по-моему. Ну, да. Ну і у нас будзе другая рэспубліка. Ці мы вырашым, што трэба весці адлік ад БНР, і тады будзе трэця. Ну, паглядзім. Ну да, главное разобрацца, адкуль весці адлік, а то тут некаторыя кажуць, што нацыя толькі пачала тут фармавацца, увогуле беларусы ўзніклі, як у 42-м годзе першы партызан і партызанка сустрэліся ў лесе пад сасной. Так вот і беларусы з'явіліся. Ну, але тым не менш. Але дзяржаўная мова, якая і колькі? Я думаю, што гэта таксама мусіць быць прадметам вялікай дыскусіі, і гэта дыскусія мусіць весціся ў больш спакойных абставінах, ну, не ў час вайны. Зразумела, ну, я ўжо казаў, што не можа быць у новай дэмакратычнай Беларусі сітуацыі, у якой хтосьці сутыкаецца з дыскрымінацыяй беларускамоўнага асяроддзя.
Вось. З іншага пункту гледжання, як я ўжо казаў раней, мы складаемся, і наша культурная ідэнтычнасць складаецца не толькі з мовы. І трэба, я ўпэўнены, я тут са Святланай Алексеевич хутчэй пагаджуся, хоць я ведаю, колькі таксама спрэчак і іншых і абвінавачванняў у іны бок палілося, але я хутчэй згодны з ёй, што трэба прыняць сябе у той складанасці сітуацыі, як Аўстрыя. Калі хочацца паралелі, вось аўстрыйцы, якія давялі ўсяму свету, здолелі давесці ўсяму свету, што Моцарт гэта аўстрыец, а Гітлер немец. Добра. Ну і на завяршэнне, усё ж такі, беларуская нацыянальная ідэя ад Сцяпана Стурэйкі гучыць як? Окей, добра. Умацаванне ўласнай суб'ектнасці. Выдатная. Я ввогуле умацоўвай і рэстаўруй. Конечно. Так, зараз я возьму з вялікай удзячнасцю вось гэтую кішотачку ад Еўрарадыё, праграмы «Ідэя Х» і мяне асабіста вам з удзячнасцю за выдатную размову і шыкоўную нацыянальную ідэю. Дзякуй вялікі, Зміцер. Да пабачэння.